Вітаю! З вами Вольга Кашкан. І зараз я пачытаю вам казку выбітнага беларускага пісьменніка, майстра слова Якуба Коласа «Дуб і чароціна». Была вясна, ціхі вечар. Месячык плыў у небе, свяціліся зоркі. Спакойна кацілася рака і блішчала на месяцы. На беразе стаялі тоўстыя, старыя дубы. У самым беразе ў вадзе чуть-чуть расцеў чарот. Каля самага берагу, воддаль ад другіх дубоў, рос самы тоўсты, самы магучы дуб. Завяла чароціна з дубам гутарку. «Скажы мне, дубе, — пачала чароціна, — чаму ты не гнешся прад бураю, і бура цябе не можа здалець? Часта, стоячы тут, бачыла я, як самыя сярдзітыя буры упіраліся ў цябе, як у каменную сцену. На тваёй галаве бусел звіў агромнае гняздо, а ты нават не чуеш гэтыя ценьжары. А я вот стаю тут ды гнуся, як жабрак. Маленькая птушачка сядзе на мяне, я не выдзержваю і гнуся да самай вады. Часам жук няўмысля вытнецца аб мяне, і я ўся закалачуся, як у хваробе. Дык скажы мне, дубе, адкуль твая сіла? Скажы мне, чаму я такая слабая?» І кажа ёй дуб: «Ты баішся жыцця, затым ты і слабая. Ты выбіраеш мяккі грунт, каб не так трудна было бараздзіць зямлю сваім карэннем. Усім ты хочаш унаровіць, ка ўсякаму ты падыходзіш з хітрасцю, і змалку прывыкла ты гнуцца. А калі хто гнецца, тым ён паказвае сваю слабасць і поўнае непаважэнне к сабе. А хто не паважае сябе, таго і другія не паважаюць. Папіхаюць ім, як хочуць. Ты прывыкла да лёгкага жыцця і ўсю надзею кладзеш на другіх. А хто не надзеецца на сябе, той цягам бывае слабы. А я змалку надзеюся толькі на свае сілы і на сілы зямлі і сонца. Змалку навучыўся сам памагаць сабе. Нікому я не гнуўся. Лепей зламацца зусім, чым гнуцца усякай сіле. Мы, дубы, так і робім. Або ломімся, або выжываем. Затое, як хто з нас захавае сваё жыццё, тады нікога не баімося. Праўда, і мяне можа зламаць бура і цяпер. Няма на свеце такое сілы, над каторай не было б большай сілы. Дякую.